А у якім горадзе стаіць помнік літары? Помнік літары? Ну ты придумал, хіба такое магчыма? Яшчэ як магчыма, не ведаеш? Не ведаю. У горадзе Полацку і помнік гэты літары у нескладоваму. Быць такога не можа. Прывітанне ўсім. Прывітанне, Маргоша. Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. А чаго не можа быць, Кася? Ды Лесік навыдумляў, што у Полацку ёсць помнік літары у нескладовыя. І нічога я не навыдумляў, Марго, скажы. І скажу, сапраўды ёсць такі помнік, Кася, і гледачы табе тое ж гавораць. Вось глядзі. Ну і прыдумшчыкі гэтыя жыхары Полацка. А чаму помнік літары А, напрыклад, не ўсталявалі? Яна ж першая літара алфавіта. Проста у нескладовага больш нідзе няма, толькі ў нашай беларускай мове. Глядзяць жыхары іншых краін на тэкст у кнізе, бачаць у нескладовыя і адразу разумеюць, кніга на беларускай мове надрукавана. Правільна. Дарэчы, іншым літарам таксама помнікі ёсць. Напрыклад, літары О ў Вологдзе. Гэта таму, што жыхары Вологды любяць окаць. Хорошо, то хорошо. Здорово у тебе атрымалася окаць, Маргоша. Дзякуй. А вось глядзіце помнік літары Ё, які даслала нам Кацярынка Якімовіч з горада Івацевічы Брэсцкай вобласці. Дзяўчынка піша, што гэты помнік знаходзіцца ў горадзе Ульянаўску. Будзем зараз ведаць. Дзякуй табе, Кацярынка. А я яшчэ знайшоў помнік літары А. І дзе ён стаіць? У Новасібірску. І ўсё ж такі наша унескладовая самая унікальная, бо толькі ў беларускім алфавіце сустракаецца. Я згодны з табой, Маргоша. А вось скажыце, я ж таксама унікальная і непаўторная. Ну так, такіх як ты больш нідзе не сустрэнеш. Во, а гэта значыць? Што гэта значыць? Што? Вось незразумелькі якія. Гэта значыць, што мне таксама неабходна помнік паставіць і неадкладна. Буду хадзіць і на сябе на помніку глядзець. Прыгажосць? Кася, каб помнік паставілі, трэба, напрыклад, стаць знакамітым спартсменам, альбо паэтам ці вучоным, які розныя адкрыцці зрабіў. А проста непаўторнай вядучай Добраранка не падыдзе? Проста непаўторнай вядучай не падыдзе. Шкада. Значыць, прыйдзецца адкрываць што-небудзь новенькае, што яшчэ не адкрылі. Ці закрываць. Што закрываць? А вось што, глядзіце. Што не прыдумаю, усё да мяне ўжо прыдумалі. І як тады знакамітай стаць? А ты што, хочаш, каб твае партрэты на кожным слупу віселі? Каб у тебя аўтографы бралі? Партрэты? Лесік, усё ж такі ты можаш іншы раз разумную думку выказаць. Маргоша, а колькі маіх партрэтаў нам ужо гледачы даслалі? Ну, 20 ці 30, а што? Мала. Трэба, каб на кожнай вуліцы, на кожным доме вісеў мой партрэт. Кася, ты нешта не тое прыдумала. Усё тое. Вось убачыце, як будзе здорава. І, дарэчы, я не толькі для сябе стараюся. Гэта будзе рэклама нашай праграмы. Думаеш, у Добраранка тады гледачоў прыбавіць? Я не думаю. Я упэўнена ў гэтым на ўсе 100%. Такім чынам, паважаныя гледачы, я абвяшчаю новы конкурс пад назвай «Кася, вядучая Добраранка». Сябры, Кася вельмі просіць намаляваць яе партрэт. А можна і некалькі партрэтаў. Чым болей, тым лепей. А я супраць. Чаму толькі Касю мы прапануем маляваць? Няхай дзяўчынкі і хлопчыкі намалююць і дашлюць нам партрэты тых вядучых Добраранка, хто ім падабаецца. Добрая прапанова, Лесік. Давайце яшчэ раз нагадаем усіх вядучых нашай праграмы. Правільна. І я пакажу іх фотаздымкі.
Их это Настя, Ваня, Вара, Илья, Беята, Марго, Лесик. И я, Кася! Сябры, мы будем чакаць ваших малюнкаў і лістоў. А потым такую выставу зробім пад назвай «Гледачы малююць сваіх любімых вядучых добра ранка». Ну, добра, я згодная. Аднак убачыце, што маіх партрэтаў усё роўна будзе больш. Гэта мы яшчэ паглядзім. Адресы нашы памятаеце? Паштовый 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добра ранак». Ці можете скарыстацца электронным адресам dobraranok.tv@gmail.com. Ну, а зараз падарунак для сяброў. Дзе падарунак? Я вельмі люблю падаруначкі, але нічога не бачу. Кася, так серыя называецца «Чарговых прыгод Зігбі». Правильно, Маргоша. Ну мультики про Зігбі і яго сяброў я таксама люблю. Давайте глядзець. Вось бы мне хто з вас што-небудзь зараз падараваў. А з намі нехта хоча пагутарыць. Здравствуйте, меня зовут София. Привитание! Этот предмет необходим, когда делают ремонт в квартире. Он очень-очень важен для мамы. Его покупают в магазине. Он бывает разноцветный, однотонный, в горошек, в квадратики, в цветы. И его клеят на стены. Ну что, вы догадались, о каком предмете идет речь? А можна я зараз адкажу, пра што разважала Софійка, а вы мне за правільны адказ што-небудзь падорыце? Ну, калі ласка. Ну што, Лесік, будзем рабіць? Кася ж так просіць. Ну, добра. А я ведаю, што ёй падараваць, калі правільны адказ дасць. І што? Не шаптацца! Лепей мой адказ слухайце. Слухаем цябе уважліва. Калі я была зусім яшчэ маленькай, я аднойчы на гэтай рэчы намалявала розныя калякі-малякі. І нам прыйшлося нават рабіць рамонт. І што гэта такое? Пра што разважала Софійка і на чым ты калякі-малякі малявала? Ну як што? Гэта шпалеры! Я таксама так лічу. Вы молодцы, это были обои. О, та-дам! Дзякуй за цікавую разважалку, Софійка. І пакуль. Пакуль. А я ўсё чакаю і чакаю. Што чакаеш? Вы што, забыліся пра падаруначак? Не забыліся. Вось, Кася, трымай. Ой, а гэта што? Білеты на супераўскі атракцыён у парку. Ты мяне запрашаеш? Можна і так сказаць. Ой, здорово! Дякуй, Лесічак! Я апрану сваю самую прыгожую сукенку. Маргоша, дапаможаш выбраць? Вядома, дапамагу. Ну а зараз давайте з гледачамі развітвацца. Сябры, канікулы толькі пачаліся. Няхай кожны дзень будзе цікавым і насычаным. А яшчэ радасным і вясёлым. А мы сустрэнемся з вамі ў панядзелак зранку. У нашым